Пахвалёны Езус Христос, вітаю, дарагія сябры. З вами тэлеперадача «Радасць Евангелля» і з вами я, дыякан Марцін Лудзіч, дыякан парафіі Узвіжання Святого Крыжа у Лідзе. Дарагія браты і сёстры, мы робім іншы крок у будучыню, робім крок у нашым падарожжы па Вялікім посце. Мы прыходзім у другую нядзелю Вялікага посту. Езус нам падае наступныя тэксты для разважання. Евангелие паводле святога Мацвея. У той час узяў Езус Пятра, Якуба і Яна, брата ягонага, і павёў іх адных на высокую гару. І перамяніўся перад імі, а аблічча ягонае зазяла, як сонца, і адзенне ягонае стала белае, як святло. І з'явіліся ім Майсей і Ілля, і размаўлялі з ім. Пётр сказаў у адказ Езусу: «Пане, добра нам тут быць. Калі хочаш, я зраблю тут 3 шатры, адзін для цябе, адзін для Майсея і адзін для Іллі». Калі ён яшчэ казаў, светлае воблака гарнула іх, і вось голас з воблака сказаў: «Гэта сын мой умілаваны, якога я ўпадабаў. Яго слухайце». Пачуўшы гэта, вучні упалі ніцма і вельмі спалохаліся. А Езус падышоў, дакрануўся да іх і сказаў: «Устаньце і не бойцеся». Калі яны ўзнялі свае вочы, нікога не ўбачылі, акрамя аднаго Езуса. І калі сыходзілі з гары, Езус загадаў ім, кажучы: «Нікому не кажыце пра гэтае бачанне, пакуль Сын чалавечы не ўваскрэсне з мёртвых». Дарагія сябры, мы бачым сённяшняе Евангелле. Бачым таксама чытанні, якія падаюцца ў літургіі слова. У першым чытанні падаецца з кнігі быцця, пакліканне Абрагама, айца Божага народа, з якога выйдзе Езус Христос. І ў гэтым першым чытанні мы чуем наступны заклік, з якога пачынаецца гісторыя збаўлення кожнага з нас. Бог кажа Абрагаму: «Выйдзі з зямлі тваёй у зямлю, якую я табе пакажу». Заўважце, які гэта вельмі значны момант для Абрагама і для ўсяго народа. У першую чаргу для Абрагама, таму што ён быў бацькам, ён быў тым, хто пачынаў гэты увесь шлях. У першую чаргу гэта рызыка для яго. Абрагам павінен пакінуць зону камфорту, павінен пакінуць вось гэтую стабільнасць, якая ў яго была, і зразумелую будучыню. Гэта таксама знак для кожнага з нас, што мы таксама павінны пакідаць вось гэтую зону камфорту, выходзіць з яе і ісці насустрач. Аднак чаму? Чаму ісці нам насустрач? Так як мы перажываем Вялікі пост, мы павінны выходзіць са сваёй зоны камфорту і ісці насустрач Езусу. Што гэта значыць? Гэта значыць, што кожны з нас павінен ісці на гэтую сустрач, выкараняючы злосць сябе. Другі момант, які мы можам вынесці з гэтай кнігі, гэта давер. Давер Бога Абрагаму і давер Абрагама Богу. Глядзіце, Бог не дае яму нейкіх каардынат, куды трэба ісці. Ён дае толькі абяцанне. І Абрагам верыць яму. Для нас гэта павінна быць таксама прыкладам, што кожны з нас павінен настолькі давяраць Богу, што павінен слепа ісці туды, куды ён скажа. Для нас Вялікі пост – гэта таксама вось такі выхад з чагосьці. Гэта адмова ад нейкіх нашых старых звычак, некай ілюзорнай бяспекі, дзеля таго, каб Бог мог павесці нас далей. Далей па жыцці, у першую чаргу фізічным і таксама духоўным. Аднак, асаблівую ўвагу нам трэба з вамі звярнуць на сённяшняе Евангелле, вакол якога мы сёння будзем строіць сваё разважанне. Заўважце, у Евангеллі паводле святога Мацвея адбываецца перамяненне Езуса. Што гэта значыць? Гэта значыць, што Христос паказвае апосталам, заўважце, гэтых апосталаў было не 12, а было 3 апостала – Пётр, Якуб і Ян. Ён паказвае толькі 3 апосталам сваю славу. Навошта? І ён паказвае ў першую чаргу перад тым, як яны ўбачаць яго прыніжаным на крыжы. І вось тут мы можам задаць сабе пытанне: навошта гэта трэба? Каб вучні ў першую чаргу не ўпалі ў роспач, таму што калі б яны ўбачылі Езуса зняважанага і не ўбачылі вось гэтага перамянення ягонага, яны б, напэўна, падумалі, што
гэта зноў жа нейкі самазванец, які прыйшоў, многа чагосьці нагаварыў, аднак яго забілі. Аднак, дзеля гэтага было ўсё і зроблена, што кожны з вучняў убачыў Езуса Хрыста перамянённага і у будучыні не ўпаў вось гэтую роспач. Перамяненне – гэта духоўны лек для іх, які дапамагае перажыць цяжкія часы. І таксама перамяненне павінна быць для нас такім духоўным лекам. Заўважце таксама вельмі цікавы момант – гэта твар як сонца. Хрыстус не змяняецца фізічна, ён проста дазволіў сваёй боскай прыродзе, якая заўсёды была пры ім, прасвяціцца праз чалавечае цела, як рэнтген. Гэта нагадвае нам, што і нашае жыццё мае таксама боскую вартасць. Чаму? Таму што ў першую чаргу, калі мы будзем браць нядзелю, якую мы разважалі, прошлую, мы будем вспоминать стварэнне чалавека, як жыў Адам, як жыла Ева, як жылі яны ў садзе. Мы будзем бачыць вось гэтую боскую вартасць чалавечага жыцця. Мы будзем бачыць, што у першую чаргу мы былі створаныя на узор Бога. У кожнага з нас есть дзесьці ўнутры, у душы, у сэрцы ёсць нешта Божае. І таксама ў Езуса было. Іншым момантам, на які мы павінны звярнуць увагу, гэта Маісей і Ілля. Маісей прадстаўляе ў гэтым выпадку закон. 10 Божых запаведзяў мы яшчэ можам помніць. Пан Бог праз яго нам дае 10 запаведзяў, якімі мы павінны кіравацца, якія нас не абмяжоўваюць, а якія нам ствараюць граніцы, мяжу, каб мы не выходзілі, каб мы не ўпалі з нейкага абрыву. І таксама Ілля. Ілля прадстаўляе нам прарокаў, тых людзей, якія указвалі на волю Бога, паказвалі Бога. Уся вось гэта гісторыя старога запавету сведчыць, што Езус гэта той, каго чакалі. Таксама вельмі важным момантам, які мы можам падкрэсліць, гэта словы Бога, слухайце яго. Гэта самая галоўная запаведь посту нашага. Кожнаму з нас Бог кажа, слухайце яго. Езус прошлы тыдзень выходзіў на пустыню, і Бог нам кажа, слухайце Езуса, будьце пры ім, ідзіце за ім, ідзіце на гэтую пустыню, выракайцеся сваіх грахоў, выракайцеся сваіх слабасцяў, працуйце над сабой. Але ён гэта кажа проста двумя словамі, слухайце яго. Пагэтаму гэта галоўная запаведь посту. Голас вось гэтага Бога Айца з воблака кажа вельмі проста насамрэч справы, але фундаментальныя словы. Гэта сын мой, яго слухайце. Проста, калі мы будзем гэтымі словамі кіравацца, то, напэўна, наша сцежка будзе вельмі простая. І вось гэта сутнасць другой нядзелі посту. Мы павінны слухаць Хрыста. А што значыць слухаць Хрыста? Гэта значыць прымаць яго логіку, нават калі яна вядзе праз пакуты і ахвярнасць. Калі мы будзем браць увогуле ўсю Біблію, аднак засяродзімся на новым запавеце, мы будзем бачыць Езуса Хрыста. Яго логіка не заўсёды была зразумелая людзям. І таксама нам цяпер. Мы часта хочам паставіць вось гэтыя палаткі на гары Табор, як Пётр, каб застацца ў прыемным духоўным стане. Аднак гэты прыемны духоўны стан не заўсёды з намі будзе. Езус кажа, спускайцеся трошкі ніжэй, спускайцеся ў даліну, спускайцеся з гэтай гары, спускайцеся да штодзённых клопатаў і спускайцеся да сваіх братоў, да людзей. Жывіце з імі, супрацоўнічайце і ідзіце разам да валадарства нябеснага. Аднак, дарагія браты і сёстры, якія такія практычныя ўмовы мы можам вынесці сённяшняга Евангелія? Ну, у першую чаргу, тое, што кожны з нас не павінен баяцца пераменаў. Езус нас у першую нядзелю Вялікага посту выводзіць на пустыню, дзе вельмі жарка, няма на што абапірацца. Аднак ён хоча, каб мы выйшлі з ім. Хоча, каб мы пражывалі там. Таму што ў гэтых цяжкасцях, якія ён перажываў, ён узрастаў. І таксама мы ўзрастаем. Езус хоча нам данесці самае галоўнае, што кожны з нас не павінен баяцца вось гэтых пераменаў. Калі ён кліча кожнага з нас пакінуць нейкую зямлю, напрыклад, дрэнная кампанія, нейкая шкодная звычка, я не ведаю, эгаізм, напрыклад,
Ён заўсёды рыхтуе нешта лепшае для нас. Ён заўсёды вядзе нас да лепшага. Заўважце, што ў пустыні таксама ёсць аазісы. Езус можа весці нас па жыцці такой пустыннай, нашай жыцці пустыннай, аднак прывядзе нас да прыгожага аазіса, там, дзе будзе сад і там, дзе будзе вада. Другі такі практычны момант, які мы можам выдзеліць, гэта тое, што кожны з нас павінен шукаць святло ў цемры. Калі ў нашым жыцці бываюць розныя моманты, можа быць светла, можа быць цёмна. І калі вось у цяперашні момант у жыцці знаходзіцца альбо адбываецца Вялікая Пятніца, няма ніякай надзеі, трэба ўспомніць пра вось гэтае святло гары Табор. Гэта нядзеля вучыць нас бачыць вось далей. Бачыць, глядзець наперад, што цяпер, напэўна, пятніца, а заўтра будзе нядзеля, заўтра будзе ўваскрасенне. І трэці момант, які мы можам прывесці, гэта тое, што кожны з нас павінен слухаць слова. Вялікі пост – гэта лепшы час, каб адкласці шумныя навіны, паслухаць Пана Езуса, паслухаць Сына улюбёнага, як кажа Бог. А дзе мы можам гэта зрабіць? Мы можам зрабіць у першую чаргу ў Бібліі. Адкрываць любую старонку і чытаць. І там мы сустрэнем Бога. Гэта будзе самым маленькім крокам, які мы зможам зрабіць да Езуса. Гэта будзе наш крок, які мы паставім у яго крок у пустынным месцы. І калі мы гэта будзем рабіць, то, напэўна, дайдзем да вось гэтага збавеннага аазіса, да якога нас увесь час кліча прыйсці. Амен. Дзякуй за ўвагу.